Одіозні заяви невизнаного президента Білорусі Лукашенка, повідомлення про те, що там збільшується кількість російських військовиків, усе це змушує оцінювати ймовірність наступу з боку Білорусі. Про це зараз і поговоримо з Павлом Слюнькіним, аналітиком Європейської ради з міжнародних відносин. Пане Павло, вітаю вас. Вітаю. У Білорусь прибули російські військовики з нового так званого регіонального угруповання. Планують їх відправити у прикордонні райони. Про це повідомляє прес-служба Міноборони Білорусі. Що це означає для України? У мене є два сценарі, так, ці дві версії, чому це відбувається. Перше, це те, що контрнаступ поспіховий український, супраць окупанта, так, на окупованих територіях, потім гэты удары по Крымскому мосту. Вось яны пужаюць Лукашэнку, бо ён сам сябе вельмі моцна асацыіруе, мне так падаецца, вось менавіта з Крымскім мостам. Па ступені сваёй суб'ектнасці ён прыкладна як той самы Крымскі мост, так? Я думаю, калі украінцаў атрымліваецца паспяхова вызваляць тэрыторыі, але па іх краіне працягваюць біць з аэрадромаў беларускіх, вылятаюць адтуль самалёты, іранскія дроны, то ён разумее, што можа прыйсці момант, калі украінцы нанесуць удар таксама па гэтых аб'ектах. І ён гэта баіцца. Таму ён такім чынам можа папярэджваць Украіну, што не трэба гэтага рабіць, бо яму прыйдзецца рэагаваць, і гэта будзе яшчэ больш уцягваць у яго ў вайну. Мне здаецца, што такога сценарыю ён хацеў бы пазбяжаць. І другая версія – гэта тое, што насамрэч у Владзімір Пуцін рыхтуе ці такія канцэнтрацыю войскаў, якая бацягвала ўвагу украінцаў, так, на паўночнай мяжы, ці другі наступ на Кіев. Гэта як бы выглядае зараз абсалютна нелагічным ці безумным нават, але ну Владзімір Пуцін даказаў, што гэта чалавек абсалютна нерацыянальны. І таму адказ на пытанне, гэта першае ці другое, так, вось, якая з гэтых версій найбольш правдападобная, будзе залежыць ад таго, колькі ўсё ж такі войскаў расійскіх з'явіцца зараз на тэрыторыі Беларусі. Пакуль мы не бачым ніякіх сігналаў таго, што сюды прыбываюць дзесяткі, ну сюды ў Беларусі, я маю на увазі, дзесяткі тысяч расійскіх войскаў. Ну, але тим не менше, виглядає так, що Лукашенка неначе танцює на багаті. От з одного боку він підспівує Путіну, розповідає про так звані загрози з боку України, НАТО, а з іншого боку він вичікує, що білоруський диктатор робитиме далі. Чи ризикне він відправити своїх військовиків на фронт або ж оголосити мобілізацію? Ви ведаеце, я не думаю, што ў Лукашэнка тут ёсць сапраўды вельмі шмат суб'ектнасці ў гэтых пытаннях вайсковых. Часта, ну, мы чуем пра тое, што вось яго Пуцін нібыта цісне, а ён адбіваецца, але я з гэтым не згодны. Я не бачу з лютага 2022 года ніводнага прызнаку, які паказваў бы нам, што Пуцін на яго сапраўды аказвае ціск. Пуцін яму дапамагае фінансава, крэдытуе, працягвае кантракты на газ і нафту, танныя, так, калі мы параўноўваем з сусветнымі коштамі, гэта ўвогуле нейкія дробязі, капейкі, якія ён плаціць. Пуцін аказвае яму дапамогу і вайсковую, і палітычную, і эканамічную. Усё, што Лукашэнку трэба ад Пуціна, ён атрымлівае. І з адваротнага боку мы не бачым нейкіх прызнакаў, якія паказвалі на тое, што паміж імі ёсць нейкая нязгода. Таму я думаю, што тое, што беларуская армія яшчэ не ў Украіне, гэта не рэзультат таго, што Лукашэнка паспяхова адбіваецца, а проста іх дамова з Пуціным, што гэта пакуль, прынамсі, рабіць нелагічна. І мне здаецца, што калі Владзіміру Пуціну спатрэбіцца, каб беларуская армія ўступіла ў вайну, то Лукашэнка не зможа, у яго проста няма вось гэтых палітычных інструментаў, каб сказаць не. Бо яго ўлада, яна залежыць ад улады Владзіміра Пуціна. І беларуская армія ўступіць у гэту вайну, калі Масква сапраўды захоча гэта. Пане Павле, пряме питання. Чи йде прихована мобілізація в Білорусі зараз? Про неї, здається, повідомила наша Ніва. Якщо я не помиляюся, виправте мене, якщо так. Ёсць так свідчення про те, що зараз поступово починають призивати, закликати людей звертатися там у воєнкомати. Але гэта пакуль адзінкі, ці може десятки чоловік, пакуль гэта не такі, не носить масовий характер. Будзем за гэтым назіраць далей, бо вось пра гэту разгортванне групоўкі саюзнай, расійска-беларускай,
У іх, калі мы будзем верыць таму, што кажа Лукашэнка, яго міністэрства абароны, яны кажуць пра тое, што большасць з гэтай групоўкі будзе складаць менавіта беларуская армія, то бок не расійская. І тое, што я ведаю, там ёсць вельмі шмат незапоўненых, скажам так, вакансіяў, так? Ім яны проста не баяздольныя, бо не хапае людзей. І таму яны зараз спрабуюць закрываць вось гэтыя дзіркі мабілізаванымі людзьмі. Таму нельга прямо зараз адказаць як бы вам на пытанні, ці яна ідзе, ці не, бо так некалькі людзей сапраўды вось былі мабілізаваныя, іх туды накіроўваюць, але гэта пакуль не размова пра тысячы ці дзясяткі тысяч. Таму за гэтым трэба вельмі важліва назіраць. За тиждень Росія отримала від Білорусі щонайменше 67 танків і 28 Уралів. Ешелон, який рухався в бік Росії, зафіксували у Могильовській області моніторингова група «Білоруський Гаюн». Чи доводять такі факти, що білоруський режим не є нейтральною стороною в російсько-українській війні? І якщо доводять, то якою може бути відповідь? Не, белорусский режим, безумовно, никаким нейтральным боком тут не является. Белорусский режим является соагрессором в этой войне. И он оказывает абсолютно всю допомогу, якая потребуется России для того, как оккупировать вашу Украину. Тому я не стал бы тут не обелять никаким чином ни Лукашенко, ни людей, которые працуют на его зараз. И то, что белорусская техника туда идет, так, накировывается, и она покуль не сдымается. Это не та техника, якая... якби була б використана так під час війни, то бок її со складу здимають. Вона не лічиться на ніяких частках, а була законсервована, так. Але гэта паказчык таго, што Расіі гэтай зброі не хапае, а Александр Лукашэнка тут падставляе гэтае плячо для свайго адзінага саюзніка зараз. І я думаю, што гэтыя працэсы яны будуць працягвацца. Ўсё залежыць ад таго, наколькі паспяховай будзе мабілізацыя ў Расіі і наколькі ў іх сапраўды вось гэтая будзе патрэба ў вайсковай тэхніцы. Тое, што мы зараз бачым, відавочна паказвае, што ў Расіі як бы сітуацыя зусім не добрая, таму яны будуць безумоўна далей падціскаць гэтыя рэсурсы і з Беларусі. У нашій Верховній Раді заявили, що Україні, мовляв, час розірвати дипломатичні відносини з Білоруссю. А водночас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба ще раніше заявляв, що Україна розірве дипвідносини, якщо армія Білорусі зайде на територію України. Якої позиції ви в цьому питанні? Ведаеце, мне вельмі складана нешта тут рэкамендаваць, бо гэта пытанне нацыянальнай бяспекі краіны, якая адбіваецца ад агрэсараў, так? Таму гэта абсалютна адзінае, што трэба тут трымаць на ўвазе, гэта інтарэсы вашай краіны. Я сказаў бы, што самым лагічным, я не буду казаць менавіта пра разрыў дыпламатычных адносін, а мне вельмі спадабалася тое, што нядаўна казаў Алексей Арыстовіч, разважаючы пра тое, якія памылкі былі зроблены украінскім урадам у дачыненні да беларускай улады і да беларускіх грамадзянаў, да беларускіх палітычных сілаў, пра тое, што няма контакту з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, а яны самага яшчэ там з 2021 года і Светлана Ціханоўская выказывала словы падтрымкі і крытыкавала Расію, Пуціна. І ў 2022 годзе, як толькі пачалася вось гэта поўнамаштабная агрэсія, яна рыторыка беларускіх дэмакратычных сіл, яна стала не толькі вельмі моцна праўкраінская, так, кожны дзень я чытаю словы пра тое, як яны падтрымліваюць Украіну, але вельмі крытычна не толькі да Крымля, Пуціна, да Расіі. Офіс, кабінет Светланы Ціханоўскай называе Расію пагрозай незалежнасці, ворагам незалежнасці Беларусі, суверэнітэта, народу, культуры беларускай. То бок, вось у гэтым сэнсе мне здаецца, што вось на гэтым накірунку трэба працаваць. Бо зараз украинская ўлада не працуе адкрыта з Александром Лукашэнкам, бо разумее, якая ўлада ў яго руках ёсць, так? Ён можа накіраваць гэтыя танкі, гэта не ў інтарэсах Украіны. Але з іншага боку і няма контакту з дэмакратычнымі сіламі, а Украіны і Беларусі, вось калі я кажу Беларусі, маю на увазі Светлану Ціханоўскі, беларускі народ, у іх інтарэсы аднолькавыя. Каб Расія гэту вайну прайграла, каб Расія стала максімальна слабай,
ці ўвогуле не існавала як дзяржава у гэтым выглядзе, каб яна не была імперыялістычнай і каб мы маглі будаваць дэмакратычную і вольныя краіны. І беларуская будучыня, беларуская незалежнасць зараз залежыць ад збройных сіл Украіны. Пане Павло, я дуже сподіваюся, що зрештою такі канали комунікації з'являться, адже більшість, переважна більшість українців абсолютно розуміє, що злочинний режим Лукашенка – це не те саме, що білоруський народ. І ви знаєте, що між нашими народами існують давні і дуже дружні стосунки і дружні ставлення одне до одного. Я дякую вам за цю розмову. Це був Павло Слюнькін, аналітик Європейської ради з міжнародних відносин. Живі Білорусь! Слава Україні! Живі Білорусь!